Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Людзі ў Беларусі мусяць спаць спакойна. Гэтак ва ўзброеных сілах патлумачылі, чаму не паведамляюць грамадству пра збітыя беспілотнікі. У структуры адзначылі, што беларускія вайскоўцы, цытата, даволі паспяхова нясуць баявыя дзяжурствы ў абароне паветранай прасторы краіны. Пры гэтым ім, маўляў, няма розніцы, адкуль прылетаюць беспілотнікі. Мы разумеем, што межы на замку. Вось у нас ёсць песня, нас не відаць і не чуваць. Мы не анансуем, не гаворым пра нашыя поспехі. Мы выконваем сваю працу штодня 24/7, і гэта ў нас атрымліваецца. Вынік – гэта мірнае неба. Нагадаем, толькі ў лютым вайскоўцы збілі мінімум 2 расійскія беспілотнікі на тэрыторыі нашай краіны. Абломкі аднаго ўпалі блізу паселішча Якубаўка на Гомельшчыне у ноч на 13 лютага. А некалькімі днямі раней расійскі ударны дрон прызямліўся ў Хойніках. БПЛА ледзь не зачапіў шматпавярховік. У выніку ўвесь дом эвакуявалі, а дрон вывезлі і падарвалі сапёры. От 30 до 500 базовых велічыняў. Такую суму могуць спаганяць беларусаў, што выступаюць паручальнікамі палітвязняў. Пра гэта ў эфіры праўладнага тэлеканалу СТВ распавёў прадстаўнік радзенскай міліцыі Дмітрый Разянкоў. Паводле сілавіка, паручальнікі будуць вінныя дзяржаве ад 1200 до 21 000 рублёў. У выпадку, калі былыя палітвязні здзейсняць любое правапарушэнне, у тым ліку гэтак званай экстрэмісцкай скіраванасці. На сённяшні дзень ніводнага такога выпадку ў Гродзенскай вобласці не зарэгістравана. Успамінаюць усё як страшны сон і на сённяшні дзень максімальна гатовыя вярнуцца ў грамадства з тым, каб быць карыснымі нашай дзяржаве. Пасля вызвалення з калоніі былых палітзняволеных вымушаюць стаць на прафілактычны ўлік і рэгулярна наведваць пастарункі. Некаторым з іх забараняюць выезд з краіны. У Расіі затрымалі 62-гадовую беларуску. Яна была ў вышуку за знявагу Лукашэнкі. Паводле выдання «Фонтанка», жанчына нарадзінка Гомельскай вобласці. Яе спынілі на фінляндскім вакзале для правярання дакументаў, падчас якога высветлілася, што беларуска значыцца ў вышуку за каментар пра Лукашэнку, пакінуту ёю ў сацыяльных сетках. Адзначаецца, што цяпер жанчыну трымаюць у адным з пастарунку Пецярбургу. Пасля экстрадыцыі ў Беларусь яе накіруюць у СІЗА. Вайна ва ўкраіне можа скончыцца ўжо наступным тыднем. Такую заяву зрабіла прэс-сакратарка Белага дому Кэролайн Левіт. Паводле Левіт, прэзідэнт ЗША Дональд Трамп упэўнены, што ягоная каманда неўзабаве забяспечыць мірнае пагадненне з Расіяй. Маўляў, над дакументам няспынна працуе дарадца ў нацыянальнай бяспецы Майк Уолтс. Тым часам Дональд Трамп, выступаючы на канферэнцыі кансерватыўных палітычных дзеячаў, заявіў, што плануе падпісаць з Украінай пагадненне, датычнае не толькі рэдказямельных металаў, але і іншых рэсурсаў, каб, цытата, вярнуць укладзеныя ў краіну грошы. Мы спрабуем вярнуць гэтыя грошы або атрымаць гарантыі, бо, як вы ведаеце, Еўропа дала 100 мільярдаў долараў. Злучаныя Штаты далі 350 мільярдаў, бо ў нас быў дурны, некампетэнтны прэзідэнт. Еўропа вылучыла іх у выглядзе пазыкі. Яны атрымаюць свае грошы назад. Мы не атрымалі нічога, таму мы просім рэдказямельныя металы і нафту і ўсё, што зможам атрымаць. Расія ўчыніла маштабную атаку на украінскія гарады. Па краіне выпусцілі 267 шахедаў і 3 балістычныя ракеты «Іскандер». Прадстаўнік ЗСУ Юрый Ігнат заявіў, што колькасць дронаў, якімі Расія атакавала ўкраіну, рэкордная. Паветраныя сілы збілі 138 беспілотнікаў. Пры гэтым 3 дроны збіліся з курсу і паляцелі ў бок Беларусі. У выніку расійскай атакі пацярпелі Днепрапетроўская, Адэская, Палтаўская, Кіеўская і Запарожская вобласці. Не абышлося без ахвяраў. У Крывым Рагу загінула 1 асоба і 5 пацярпелі. Раненні атрымалі 3 ў Адэсе і 1 асоба ў Запарожжы. Ізраіль адклаў вызваленне больш як 600 палестынскіх зняволеных. Іх меліся абмяняць на 6 ізраільскіх закладнікаў, захопленых тэрарыстычную групоўку Хамас. Прычыны адмены пагаднення патлумачыў прэм'ер-міністр краіны Беньямін Нетаньяху. Паводле Нетаньяху, палестынцаў вызваляць з турмы і перададуць Газе, калі яна гарантуе вызваленне наступных ізраільскіх закладнікаў без прыніжальных цырымоніяў. Гаворка пра тое, што Хамас падчас працэдуры абмену прымушаў ізраільцянаў, якія засталіся ў жывых, выходзіць на імправізаваную сцэну перад насельніцтвам Газы, а парэшткі мёртвых закладнікаў змяшчалі ў труны з антысеміцкімі надпісамі, ды пад вясёлую музыку праносілі праз натоўп. У Ватыкане заявілі пра крытычны стан здароўя папы рымскага. У пантыфіка здарыўся астматычны рэспіраторны прыступ.
Паводле прэс-службы Ватыкану 88-гадоваму святару спатрэбілася пераліванне крыві і кіслародная тэрапія. Пантыфік трапіў у больніцу з двухбаковай пнеўманіяй 14 лютага. Шпіталізацыя кіраўніка каталіцкага касцёлу стала 4-й за апошнія 4 гады. На фоне пагаршэння здароўя папы адзін з кардыналаў заявіў, што Францішак можа адрачыся пасады. Аднак пазней Ватыкан зняпраўдзіў гэтую інфармацыю, назваўшы яе, цытата, недарэчнымі спекуляцыямі. Падчас карнавалу ў Венецыі адбыўся парад Фестен деле Марыя. 12 найперагажэйшых дзяўчын прайшліся вуліцамі гораду ў гістарычных строях. 6 скончылася каранацыю сёлетняй Марыі. Вашай увазе рубрика «Без каментара». Vorrei che applaudissimo 20 anni di Portogruaro, 18 anni di Venezia. E la qualità è altissima, indubbiamente. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна, а таксама чытаць Белсат у Тэлеграм. QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.